І вось майстар знаёміць нас з відам народнай творчасці, практычна забытым на Беларусі. Сёння ўжо мала вядома мастацтва стварэння ўзораў з паперы, што атрымалі назву выцінанак альбо выразанак. У канцы 19 стагоддзя, асабліва ў першай палове 20-га, ажурныя папяровыя ўзоры можна было бачыць у любой сялянскай хаце. Новый кароткачасовы росквіт выцінанкі перажылі ў пасляваенныя дзесяцігоддзя, затым канчаткова зніклі, пакінуўшы след толькі ў чалавечай памяці. Некаторы рост цікавасці да мастацтва. Жылі-былі сабе дзед з бабай, і быў у іх сын. Паклікалі яны раз яго, ды кажуць: «Хутка нам, сынку, паміраць, а ты не жанаты. Таму ідзі ў свет і шукай сабе жонку». Узяў хлопец торбачку і пайшоў. Прыйшоў ён у лес, прысеў на пні, да і цяжка задумаўся. Дзе шукаць эту жонку? А тут раптам выйшаў з лесу заяц, ды кажа яму: «Не сумуй! Вообще, ведаю я, дзе жыве добрая дзяўчына. Загребай матку жар-жар, загребай матку жар-жар, будет тебе дочки жаль-жаль. Загребай матку жар-жар, загребай матку жар-жар, будет тебе дочки жаль-жаль. Загребай матку попел, загребай матку попел, мы твою дочку исправим. Загребай матку попел, загребай матку попел, мы твою дочку исправим. Доўга яны ішлі, ці мала, але прывёў заяц хлопца да невялічкай хаткі на хутар. Жылі там дзеўка прыгажуня і маці яе. Ды такая сквапная жанчына была, якой свет не бачыў. Кажа заяц хлопцу: Я буду у себе за свата, а ты, главное, стой. Молчи! Схопим рученьками, повезем мы кониченькам. Схопим рученьками, повезем мы кониченькам. Схопим беленькими, повезем мы вороненьки. Схопим беленькими, повезем мы вороненьки. Увайшлі яны ў хату, пачаў заяц сватаць хлопца, а жанчына ў яго і пытаюць: А ці багаты будзе жаніх? А як жа? Добра, аддам дачку тады, калі заўтра мой падворак будзе поўны курэй, гусей, свіней, і каб карова была з быком. Ай, засумаваў тут хлопец, а заяц яму і кажа: Кладіся спать, ды не турбуйся, а я что-нибудь придумаю. Да кидай, матка, дрова, оставайся здорова. Да кидай, матка, дрова, оставайся здорова. Ну а ты свекруха трески, дожидайся невестки. Ну а ты свекруха трески, дожидайся невестки. Пабег заяц на панскі падворак, а там курэй, гусей, індыкоў усяго поўна. Ён імі гаворыць: Послухайте, якая навіна. Тут недалечка на хутар веселье будзе, а госікаў нема, то пойдзем. Ой, усіх запрашаю. Як паднялася баба зранку, вачам сваім не верыць. Поўны двор багацця, нават бык з кароваю. Кінулася яна ў скокі, а заяц падышоў да музыкаў і кажа: Жар, жар! І пачалося вяселле. Ой, 3 дні гулялі.
А прачнулася баба на 4-й дзень. Ціха вакол. Выйшла на падворак, ні душы. Зазірнула ў хлеў, няма нікога. Зразумела тады баба, што заплаціла так за сваю сквапнасць. Гусі і куры да пана вярнуліся. Хлопец з дзяўчынай паехалі кудысь на поўнач. А пра зайца, кажуць, зноў засватаў з суседняй вёсцы бачылі. Пасля такой нетрадыцыйнай песенкі гурта «Троіца» трэба, шаноўныя слухачы, пакаштаваць нешта больш зразумелае, што ли. Нешта такое блізкае да шырокіх мас. І зараз у эфіры прагучыць кампазіцыя сапраўднай зоркі расійскага шансону